якое, канешне, больш маладое, чым старажытнае мастацтва тэатра. Калі гаварыць пра экалогію, мне хацелася б пагаварыць аб экалогіі псіхікі. І пагаварыць пра гэта, успомніць пра гэта ў тым кантэксце, які звязаны з тэатрам палітычнай памяці, з тэатрам палітычнага дакумента. Калі мы працуем са сведкамі складаных гістарычных часоў, гістарычных падзей, калі мы запрашаем да глядзення такого гледача, які стаў сведкай, напрыклад, тых непростых падзей, які адбываліся ў Беларусі ў 20-м годзе гэтага веку, то я думаю, што быць экалагічным